Гэта было так давно, што, можа, і не было ніколі. Але людзі кажуць. Вось у адным такім далёкім месцы жылі звычайныя людзі. Увесь год у працы ды турботах. Увогуле, людзі як людзі. У тым сяле звычай быў. Які чалавек як састарыцца, яго саджалі ў човен і адпраўлялі па рацэ у густы туман, каб задарма хлеб не еў, калі ўжо працаваць не можа. А ў тым сяле жыў адзін чалавек. Было ў яго шмат дзяцей і ўнукаў, і ўсе ўдавы добрыя, любілі яго, стараліся не пакрыўдзіць. Але калі як атрымоўвалася. Ой, да за гоменцам, да за новеньким, да вино моё зеленое, да пороса вёс, да зелененьким, да вино моё зеленое. Зусім састарыўся той чалавек, стаў сівы як лунь, і чуе дрэнна, і бачыць няважна. Адны клопаты з ім. Суседзі смяяліся, а потым наракаць пачалі, таму што стары гэты ўжо нічога талковага зрабіць не мог. Схавалі дзеці старога ў пограб, ад іншых вачэй далёка. Сталі цішком насіць старому есці і піць. Доўга так жыў стары ў пограбе. Ні на што не скардзіўся, за ўнукамі глядзеў і сына з нявесткай розуму вучыў. Тыя пыталі, калі ідзе што сеяць, як за скацінай глядзець і калі ўраджай пачынаць збіраць. Але год на год не прыходзіцца. Па восені не сабралі сяляне ўраджай. Ні бруквы, ні капусты, ні зерня ніякага. І настаў ім вялікі голад. Усім стала блага, і людзям, і скаціне вясковай. Усім.
прынеслі дзеці старому апошні хлеб. А ён паглядзеў на іх і кажа: вы, кажа, здзярыце з хат стрэхі ды намалаціце тую салому. Зразумелі? Паслухалі дзеці старэнькага бацьку. Бачуць, зерня так шмат, што і да новага ўраджая хопіць. Суседзі, вядома, тут як тут. Пытаюць, адкуль столькі хлеба. Ну, а дзеці не адразу, але потым усё пра айца і расказалі. Што ўвесь гэты час ён у пограбе жыў, і што ён навучыў з даха салому сабраць і зерня намалаціць. Доўга яшчэ жыў старэнькі айцец. А людзі з таго часу пачалі старых паважаць, служыць ім і шанаваць.